Вітанашкі шаноўныя, на сувязі з Nobel Gaming. Звычайна ў сваіх аглядах я распавядаю пра гульні, якія мне сапраўды спадабаліся і пра якія складана сказаць штосьці дрэннае. Але гэтым разам усё менш адназначна. Як вы маглі здагадацца, хаця па аватарцы каналу, а тут любяць постапакаліпсіс. Гэта неверагодна гнуткі сеттынг, на якім можна пабудаваць як весёлы атракцыён з масавым знішэннем зомбі ці якіх-небудзь мутантаў, так і цяжкую драму пра выжыванне і адраджэнне грамадства на рэштках загінулай цывілізацыі. Fallout можам пакінуць дзесь пасярэдзіне, але з ухілам у апошні. Усё ж паразважаць там ёсць над чым, дзякуючы мясцовай сатыры. І вось нарэшце мае рукі дайшлі да адзін з нас, ад небезвядомай студыі Sony Naughty Dog. Гульню цалкам заслужана лічаць культавай. Першая частка выйшла яшчэ на PlayStation 3 ў 2013 годзе. І гэта была сапраўды годная гульня, якая выціскала максімум з жалеза таго часу. Акрамя візуальнага складніку, першая Last of Us казырала таксама глыбокім сюжэтам, добра прапісанымі персанажамі і лорам. Гэта можна лёгка супаставіць рэзідэнтам, якія тады наадварот перажывалі не лепшыя часы. Хоць, на мою думку, эксперыменты з жанрам і спроба ў экшн-баявік мае права на існаванне, нават у серыі сурвайвал-хорараў. Дык вось, у мяне ёсць вопыт гульні ў арыгінальны Last of Us. Я з задавальненнем прайшоў і адносна свежы рэмейк на ПК, хоць і прыйшлося змірыцца з не самым лепшым тэхнічным станам гульні. Што ж уяўляе сабой гульня? На першы погляд нічога незвычайнага. Чарговы постапакаліпсіс, які апавядае пра чалавецтва, якое пацярпела ад грыбковай інфекцыі. Перад намі лінейны сюжэтны экшн з лакацыямі, разлічанымі на пэўны спосаб праходжання, альбо некалькі. Месцы, якія патрулююць ворагі, можна праходзіць, прапаўзаючы міма, уладкоўваючы разню, альбо знакамітае Bravo 6. Going dark. Што праўда, да некалькіх пападанняў па галоўным герою. І тут заключаецца адна з галоўных асаблівасцяў гульні. Гэта баланс. Па лакацыях рэдка раскіданыя каштоўныя рэсурсы і боепрыпасы, што матывуе расходаваць іх свядома і рацыянальна. Тым не менш, кожны стрэл адчуваецца вельмі значна, у тым ліку і дзякуючы эфекту аддачы. Страты ад кулі, прычым нават пісталетнай, тут больш заадчувальныя. Ад ворагаў раз пораз адлятаюць канцавіны і пырскі крыві. Да таго ж яны яшчэ і крышаць унушальна пры трапленні. Тое ж тычыцца і персанажа, якога лёгка страціць за некалькі прапушчаных. Калі ж прабягаць лакацыі неуважліва і не варушыцца ў кожнай шуфляцы, то гульня за такі спідран аддзячыць жорсткім дэфіцытам, што гэтак жа падбівае гульца на стараннае вывучэнне лакацый. Тым самым мы звяртаем увагу на асяроддзе, якое змяшае ў сабе часткі лора. Па закінутых кватэрах, машынах, назаўжды зачыненых крамах можна лёгка уявіць малюнак таго, якім тут было жыццё да эпідэміі, і злавіць вось гэтае гнятлівае адчуванне безвыхаднасці падзей. Гульня неверагодна меланхалічная. Sony ў гэтым плане вязе на тайтлы. Ну дык вось, ластуха практычна ідэальна трымае баланс паміж усімі геймплейнымі элементамі, якія паасобку не з'яўляюцца чымсьці новым. Гэта проста выдатная кампіляцыя гульнявога працэсу. Яна праходзіцца насамрэч вельмі плаўна і нават у нейкай ступені непрыкметна. І гэта не дзіўна. Студыя, якая рабіла добрыя эксклюзівы для PlayStation і якая валодае велізарнымі рэсурсамі, не магла не зрабіць ужо існуючыя механікі ідэальна. Тут жа крыецца і праблема гульні. У сілу тых жа затрачаных карпаратыўных рэсурсаў у ёй няма месца эксперыментам і смелым чэлленджам для гульца. Па сутнасці, гэта была ідэальная база для серыяла, што і пацвярджаецца нядрэннымі ацэнкамі, прынамсі першага сезона, які пераказаў сюжэт першай жа часткі гульні без сур'ёзных змен. І на мой погляд, гэта цудоўна. Дарэчы, нават калі я коротка распавяду пра сюжэт гульні, то гэта не будзе нават на 10% гэтак жа цікава, як сашыць за ім у першай крыніцы. Але калі вы занадта адчувальныя да спойлераў, то можаце скарыстацца тайм-кодам. Гісторыя ж у першай частцы гэта выдатная прыгода ў стылі роуд-муві. Калі коротка, то адзін з галоўных персанажаў Джой Міллер, які падчас пачатку эпідэміі страціў дачку Сару, якую палічылі патэнцыйна заражанай, праз 20 гадоў бярэ ролю кантрабандыста ў Бостоне. Але навошта патрэбен кантрабандыст у постапакаліпсіс? Ды ўсё проста. Тыя нямногія рэшткі людзей, якія выжылі, жывуць у ізаляваных рэзервацыях, дзе за парадак і кантроль адказвае каля ўрадавая арганізацыя Федера. Паміж такімі селішамі распасціраюцца бязмежныя пусткі і зарослыя неверагодна прыгожа намаляванай травой руіны, поўнай небяспек.
тыпу бандыцкіх групіровак ці заражаных. Адпаведна, рызыкаваць, каб даставіць нешта і застацца незаўважным для каранціннай сістэмы задача для вузкапрофільных спецыялістаў. Тут было б ідэальнае месца для вашай рэкламы, трымаю ў курсе. І тут важны момант. У адрозненні ад Resident Evil ці таго ж Fallout, дзе прычына вымірання чалавецтва носіць цалкам рукатворны характар, тут у нас чыстая біялогія і воля выпадку. Усяму віной грыбок, які ў гуні называецца кардыцэпс, які трапляе ў чалавечы арганізм у выглядзе спрэчку у выніку дыхання праз кроў ці сліну заражнага. Затым грыб выклікае незваротныя змены ў чалавечым арганізме. Ахвяра губляе розум і ператвараецца ў падабенства зомбі. Дарэчы, вось вам новая фобія. Гэта рэальна існуючая халера, але ў адрозненні ад гульні яна ўзаемадзейнічае толькі з насякомымі. У каранцінных зон, якія кантралюе Федера, ёсць адзін вялікі мінус. Гэта кантроль і рэжымнасць. Відавочна, не ўсе згодныя з такім станам спраў, і ў такіх умовах паўсюдна ўзнікаюць групы супраціўлення. За арганізацыю падобнага адказвае мілітарызаваная групоўка цыкад. Дык вось, Джоэл атрымлівае незвычайную замову. Прадстаўнік тых самых цыкад папрасіў вывезці дзяўчынку па імені Элі за межы каранціннай зоны ў абмен на ўзбраенне для мясцовага падполля, якое узначальвае Тэс, сяброўка Джоэла. Што такога асаблівага ў гэтай дзяўчынкі? Справа ў тым, што Элі валодае імунітэтам да грыбка, і навукоўцы з цыкад хочуць выкарыстоўваць гэта для вытворчасці вакцыны. У прызначаным пункце героі выяўляюць, што атрад, які павінен быў іх сустрэць, знішчаны, а ў выніку сутычкі з вайскоўцамі Тэс аказваецца параненая і вырашае ахвяраваць сабой. Напрыканцы яна просіць Джоэла выканаць гэтую замову дзеля выратавання чалавецтва. Паколькі сітуацыя ускладняецца, Джоэл вырашае скарыстацца старымі сувязямі і знайсці свайго брата, які з'яўляецца былым чальцом цыкад па імі Томмі. У Лінкальне яшчэ адзін стары знаёмы, Біл, дапамагае героям з аўтамабілем, і зараз іхні шлях ляжыць у Пітсбург. У Пітсбургу Джоэл і Элі трапляюць у засаду. Збегчы ім дапамагаюць браты Генры, старэйшы, і Сэм, малодшы, якія гэтак жа выжываюць сярод руін горада, поўных небяспек. Упершыню, апроч падтрымкі, героі знаходзяць кагосьці ў падобнай сітуацыі. Паміж персанажамі адбываецца маральная сувязь. Элі атрымлівае магчымасць пабыць падлеткам, пагутарыць з равеснікам і здабыць надзею на нармальнае жыццё. А Джоэл прасякаецца адказнасцю над малодшым чальцом сям'і ва ўмовах постапакаліпсісу. Да яго прыходзіць усведамленне, што падобна ён адчуваў у адносінах да загінулай дачкі. Але, на жаль, гэта ўсё працягваецца нядоўга. Сэм заражаецца грыбком. Генры вымушаны спыніць яго пакуты, а пасля пакончвае і з сабой. Праз месяц далейшых падарожжаў Джоэл і Элі знаходзяць Томмі з ягонай жонкай Марыяй, якія ўтварылі невялічкае паселішча на тэрыторыі старой гідраэлектрастанцыі ў акрузе Джексон. Томмі наводзіць іх на мясцовую ячэйку цыкад. Па ягонай здагадцы, яны базуюцца ва універсітэце Каларада. На справе ж героі выяўляюць, што лабараторыя была эвакуяваная ў Солт-Лейк-Сіці. У выніку чарговай засады мясцовых маргіналаў Джоэл атрымлівае сур'ёзнае раненне. Паколькі Джоэл знаходзіцца ў крытычным стане, Элі даводзіцца зімой па шляху займацца пытаннямі іх выжывання. Падчас палявання яна сустракаецца з Дэвідам і Джеймсам, з якімі заключае здзелку і мяняе здабытую тушу аленя на пеніцылін для Джоэла. Але адзіным абменам справа не заканчваецца, і Джеймс прапануе Элі далучыцца да іх групы. Пазней высвятляецца, што новыя знаёмыя гэта канібалы, якімі і былі тыя самыя маргіналы, якія напалі на іх ва універсітэце. Элі спрабуе збегчы і адвесці іх ад месца, дзе праходзіць у сабе Джоэл. Калі той ачуўся, то адправіўся ратаваць дзяўчынку. Джоэл знаходзіць Элі ў падпаленым будынку рэстарана, дзе тая ў стане шоку наносіць удары мачэты па Дэвіду. Джоэлу даводзіцца яе супакойваць, каб тая прыйшла ў пачуцці, і яны адпраўляюцца далей.
У выніку яны дабіраюцца да Солт-Лейк-Сіці, дзе іх сустракаюць цыкады пад кіраваннем Марлін. Яна кажа Джоэлу, што для даследаванняў і вытворчасці вакцыны, якая можа стаць вырашальнай для выжывання рэшткаў чалавецтва, неабходна дастаць кардыцэпс з мозгу Элі, што гарантавана прывядзе да яе гібелі. Джоэл прыходзіць у лютасць і забівае цыкад, уключаючы саму Марлін, не гледзячы на яе спробу перамоваў. Ён мяркуе, што яна спрабавала іх пераследаваць і ратуе Эллі. Па дарозе Джоэл пераконвае Эллі, што цыкадам ёсць з каго браць узор грыбка, акрамя самой Эллі, але тыя проста спынілі свае эксперыменты. У Джексоне Эллі просіць Джоэла паклясціся ў тым, што ўсё, што той казаў, гэта праўда. І Джоэл адказвае клятвай. Swear to me that everything that you've said about the Fireflies is true. I swear. Okay. Першая The Last of Us – гэта ў першую чаргу гісторыя аб выжыванні людзей, якія страцілі літаральна часткі сябе. Тут няма пафасу вялікіх місій ці простых рашэнняў. Джоэл – гэта звычайны чалавек, які перажыў незаменную страту ў першыя гадзіны канца свету, і праз 20 гадоў ён проста імкнецца не адчуваць наогул нічога. Элі – падлетак, які нарадзіўся ўжо ў гэтым новым зламаным свеце, для якой страх, зброя і смерць – гэта частка паўсядзённасці. Разам яны прайшлі праз руіны Амерыкі, дзе найвялікую небяспеку нясуць нават не прыродныя з'явы, не мутанты, а людзі. Гульня не закранае тэму маралі. Яна проста паказвае, як лёгка сцерці межы паміж так правільна і так атрымалася. Нават фінал не з'яўляецца нейкім вынікам. Нават у моманце, дзе здавалася б, ну вось вы прайшлі праз пекла, у вашых руках ключ для выратавання свету. Але Джоэл выбірае не лепшае і, магчыма, лагічнае рашэнне, а тое, што было адзіным дапушальным для яго ў той момант. Гэта сапраўды комплексная і глыбокая гісторыя, дзе персанажы сталеюць, развіваюцца як асобы, і за гэтым неверагодна цікава назіраць. Таму першую частку я адназначна раю для праходжання. І вось мы дабраліся да другой часткі. Поспех першай было вырашана замацаваць сіквелам. А ці так гэта было неабходна, улічваючы досыць самадастатковую гісторыю прыквела, давайце разбірацца. Але на пачатку закранем тэхнічную частку. І тут насамрэч таксама няма чагосьці дзіўнага. Павялічыліся бюджэты, павялічылася якасць і маштабы гульні. Хаця гэта і крыху спрэчна. Перад намі ўсё яшчэ лінейны экшн-сурвайвал ад трэцяй асобы. Лакацыі сталіся большымі ў параўнанні з першай часткай. Аб адкрытым свеце ўсё яшчэ няма размовы, але яно тут, шчыра кажучы, і не патрэбна. З большага па адчуваннях гульня засталася досыць павольнай. Быў дададзены прагрэс у выглядзе пракачкі здольнасцяў і зброі героя. Для гэтага трэба збіраць па лакацыі дэталі і лекі, што матывуе да даследавання лакацый. Дэфіцыт набояў ды прыпасаў застаўся прыкладна такі ж самы. Падчас баёў заўсёды трэба разважаць наконт рацыянальнасці выкарыстоўвання той ці іншай зброі. Часамі прайсці міма ці скарыстацца стэлсам з'яўляецца лепшым варыянтам, хаця і не адзіным. Але імпакт ад зброі стаў яшчэ больш адчувальны. А да тактыкі бою ўводзіцца яшчэ адзін важны складнік. Мясцовасць цяпер мае ўзвышэнне, што прапануецца выкарыстоўваць дзеля таго, каб атрымаць тактычную перавагу. Самі ворагі таксама сталі больш разумнымі. Яны звычайна не стаяць на адным месцы і заўсёды спрабуюць прабрацца да гульца збоку. Вядома, гэта тычыцца людзей. А што да заражаных, то яны па адчуваннях могуць успрымаць больш пашкоджанняў і часцей атакуюць натоўпам, што часамі таксама становіцца выпрабаваннем. Але ўвогуле, як і першая частка, гульня не ставіць мэтай даць нейкі пекельны чэлендж. Гэта ўсё яшчэ сюжэтны атракцыён. Сегменты паміж бокамі, калі ты проста ідзеш праз праросшыя руіны сучасных будынкаў альбо проста праз дзікую мясцовасць, гэта асобная асалода для вачэй. Проста крыху адхіляеш стык і гульня сурвайвал экшена ператвараецца на чуловы сімулятар якога-небудзь хайкінгу. Прынамсі, пакуль не сустракаеш чарговы наратыўны элемент, які раскрывае лор і жахі мясцовага апакаліпсісу. Карцінка, вядома, полымя.
Расліннасць, эфекты надвор'я, персанажы, атачэнне, усё выглядае крута. Але ці магло быць інакш у адной з вядучых студый Sony? Карацей кажучы, інтрыгі наконт геймплея і тэхнічнага стану у гульні не было. А вось сюжэт гэта зусім іншая справа. Давайте зноў пройдзем праз гісторыю гульні, пасля чаго я скажу, што пра гэта думаю я. Як заўсёды, таймкоды зрабіў. З падзей першай часткі мінула 4 гады. Элі і Джоэл жывуць у селішчы Томі. Селішча гэтае ўжо разраслося да памераў вёскі са сваёй інфраструктурай. Жыхары размеркаваныя па ўмоўных месцах працы, тыпу будаўніцтва, аховы, вылазак за прыпасамі ці сельскай гаспадарцы. Тут, акрамя астатняга, ёсць бар і школа. Карацей, грамадства пакрысе аднаўляецца ва ўмовах біялагічнай пагрозы. Джоэл з Томі займаюцца паляваннем і выведкай, а таксама здабычай рэсурсаў па-за вёскай. Элі ходзіць у школу і сябруе з іншай моладдзю, заводзіць знаёмцы і так далей. На адзін дзень народзінаў Элі атрымлівае падарунак ад Джоэла ў выглядзе гітары і лекцый па музыцы. Дарэчы, можна адразу азначыць, што адносіны паміж Джоэлам і Элі сапраўды змацніліся як паміж бацькам і дачкой. Пазней гульня неаднойчы будзе паказваць флэшбэкі аб гэтым. Адзін з самых запамінальных гэта калі яны таксама на дзень народзінаў Элі пайшлі ў музей гісторыі, дзе праз узаемадзеянне з экспанатамі па улюбленай касмічнай тэме дзяўчынка мела магчымасць зноў адчуць сабе як падлетак у звычайны да пандэмійны час, хаця яна і нарадзілася ўжо падчас пандэміі. А Джоэл дэманструе ўвагу да ейных хобі і сапраўдную бацькоўскую апеку. Тым не менш, ідэальнымі іх адносіны назваць нельга. Элі ўсё яшчэ не прабачыла Джоэла за тое, што ён абмяняў ратаванне чалавецтва на ейнае жыццё. Don't you fucking touch me! Схлусіўшы, што цыкады проста сышлі, калі зразумелі, што іхнія эксперыменты бессэнсоўныя. I'll go back. But we're done. Узімку падчас адной з вылазак Джоэл і Томі знікаюць. Элі са сваёй сяброўкай Дінай адпраўляецца на пошукі. Высвятляецца, што тыя сустрэлі нейкую Эббі, якая з'яўляецца лідарам пакуль яшчэ невядомай мілітарызаванай суполкі фронт вызвалення Вашынгтона. Гэта такія перафармаваныя цыкады, калі што. А гэтая Эббі гэта дачка таго доктара, якога застрэліў Джоэл падчас ратавання Элі. Такім чынам, нескладана здагадацца аб тым, што Эббі робіць тут са сваёй групай. І, на жаль, яны дасягаюць сваёй мэты, забіўшы Джоэла і моцна збіўшы Томі і Элі. Элі прысягае, што знойдзе спосаб, каб адпомсціць. Праз некалькі дзён пасля смерці Джоэла ягоны брат Томі сыходзіць у Сіэтл, дзе знаходзіцца база групоўкі ВОВ, былых цыкад. Элі разам з ейнай сяброўкай Дзінай адпраўляецца за ім. Падчас падарожжа Элі прызнаецца Дзіне ў сваім імунітэце, а Дзіна ў сваёй цяжарнасці. За пагаршэнне стану Дзіны Элі працягвае шлях адна, але неўзабаве да яе далучаецца Джесі. Разам яны знаходзяць сховішча і працягваюць пошукі. Увогуле, чаму разам з Элі пайшла ейная цяжарная сяброўка Дзіна? А ўсё проста. Яшчэ ў сегменце з селішам нам даюць зразумець, што дзяўчын звязваюць далёка не сяброўскія адносіны. Падчас тусоўкі ў мясцовым пабе яны пачынаюць танчыць разам праз нейкую крыўду Дзіны на Джесі. Увогуле, у мяне няма прэтэнзій да такіх прыватных рэчаў, як арыентацыя персанажа. Нават калі вярнуцца ў падзеі першай часткі, то там у дадатку «Пакінутыя ззаду» Left Behind нам паказвалі стасункі Элі і ейнай сяброўцы дзяцінства Райлі. Але там на працягу 2 гадзін мы назіралі сапраўдную драму сяброўства дзяўчын у абставінах зруйнаванага света і пастаяннай пагрозы. Асноўнай праблемай там было тое, што Элі вучылася ў лагеры пад кантролем федэральных войскаў, а Райлі далучылася да цыкад, што і выклікала канфлікт, праз які яны павінны былі прайсці. Гэта быў вельмі прыгожы і нават кранальны дадатак. У канцы гэта таксама сводзілася да чагосьці кшталту юнацкага кахання, хоць і ненадоўга. Ды і ў самой гульні ўвесь час развівалася арка адносінаў паміж самімі Элі і Джоэлам. Тут жа гэта ўсё выглядае неяк рэзка і ненатуральна, на мой погляд. Напішыце ў каментарах, дарэчы, вашы думкі на гэты конт. Магчыма, я памыляюся. Але калі задумка аўтара была ў тым, каб выпіліць персанажа, якога мы ўжо ўспрымалі амаль як роднага, па аналогіі, напрыклад, з Эдса, калі мы назіралі, як ён сталее, мяняе сваё стаўленне да атачэння і жыцця, і змяніць яго досыць пустым і новым для нас персанажам, каб мы адчувалі нейкую страту. Тады гэта працуе так. Карацей, Элі высочвае Нару, удзельніцу групы Эббі, і, даведаўшыся, што тая былая цыкада,
цикада жорстка яе дапытвае. Аднары Элі даведваецца, што Эбі знаходзіцца ў акіянарыуме. Па шляху Элі сутыкаецца з рэлігійнай сеткай серафіты, якая варагуе з Вов. У акіянарыуме Элі не знаходзіць Эбі, але забівае яе сяброў Оуэна і цяжарную Мел. Fucking drugs! Пасля чаго перажывае моцны прыступ віны. Пазней група вырашае вярнуцца ў Джексон, але іх знаходзіць Эбі, яна забівае Джесі, бярэ Томі ў закладнікі і нападае на Элі і Дзіну. Далей гісторыя зноў перамыкаецца на Эбі. Праз флэшбэк аказваецца, што Джоэл забіў яе бацьку, лекара, які павінен быў правесці аперацыю па стварэнні вакцын з імунітэту Эллі. Эбі, салдат Вов, губляе сувязь з Оуэнам і пачынае пошукі. Яна ратуе ад пакарання смерцю двух падлеткаў-серафітаў – Яру і Лёва. Яны збліжаюцца, і Эбі пачынае пераасэнсоўваць сваю ролю ў канфлікце. Пасля ампутацыі Яры з-за траўмы Эбі разам з Лёвам адпраўляецца у шпіталь Вов па медыкаменты. Па шляху яны сутыкаюцца са снайперам, якім аказваецца Томмі. У баі гіне Мэні, сябар Эбі, але Эбі выжывае. Пазней Эбі і Леў адпраўляюцца на востраў серафітаў, каб вярнуць Лева, які ўцёк. Тамака яны становяцца сведкамі разбуральнага штурму з боку Вов. Яра ахіруе сабой, каб выратаваць Эбі і Лёва. Вярнуўшыся ў Сетл, Эбі знаходзіць мёртвымі Оуэна і Мел і даведваецца, дзе хаваецца Эллі. Адбываецца фінальнае сутыкненне. Эбі перамагае Эллі, але літуе яе, сыходзіць з Лёвам і патрабуе ад іх больш не шукаць яе. Don't ever let me see you again. Come on. Праходзіць год. Элі і Дзіна жывуць на ферме з нованароджаным Джей-Джеем. Томі паведамляе, што Эбі заўважана ў Санта-Барбары. Нягледзячы на ўгаворы Дзіны застацца, Элі сыходзіць. Тым часам Эбі і Леў шукаюць пакінутых цыкад і трапляюць у палон да мясцовай бандыцкай групоўкі. Don't you fucking touch him! Shit. One hell of a catch, huh? Дасведчаная Элі вызваляе іх і змагаецца з Эбі, але ў апошні момант адмаўляецца забіць яе, успамінаючы Джоэла. Элі вяртаецца дадому, але знаходзіць ферму пустой. Дзіна з дзіцем сышлі. Не здолеўшы згуляць на гітары з-за страчаных пальцаў, Элі пакідае яе і сыходзіць, канчаткова развітваючы з мінулым і Джоэлам. You're such an asshole. I'm not trying to. I was supposed to die in that hospital. My life would have fucking mattered. But you took that from me. If somehow the Lord gave me a second chance at that moment, I would do it all over again. I don't think I can ever forgive you for that. But I would like to try. I'd like that. На мой погляд, сюжэт другой часткі значна слабейшы за першую. Акрамя слабай падачы стасункаў Элі і Дзіны, тут чарговы раз эксплуатуецца тэма помсты. Добра, свая мараль у гэтым таксама ёсць. Відавочна, што нам хацелі паведаміць, што пагоня за помстай не давядзе да чагось добрага, нават у постапакаліпсісу. Гісторыя Эбі досыць моцна робіць акцэнт на падабенствы ейнага з Элі лёсу. Абодве праходзілі праз цяжкія фізічнае і маральнае выпрабаванні. Абодве
Абодве праз гэта сталіся больш жорсткімі, але ці нельга тое самае сказаць амаль пра кожнага, хто жыве ў гэтых умовах. Літаральна на фоне руін цывілізацыі, дзе ўсё жывое адаптуецца і выжывае альбо гіне, дзе правілы зноў вяртаюцца калі не да сярэднявечча, то да эпохі палеазоя, калі альбо ты, альбо цябе. Гэта нават адчуваецца ў звычайных баях. Ніхто з персанажаў не мае надзвычайнай перавагі над ворагам. Персанажа пад кіраваннем гульца вельмі лёгка забіць. Ты заўсёды вымушаны недзе хавацца і перабягаць паміж укрыццямі. І на гэтым фоне я павінен сур'ёзна ўспрымаць вось гэтага тэрмінатара, таму што ў яе нібыта больш складаны лёс, чым у рандомнага бедалагі, з якім я толькі што змагаўся. Асобнай увагі заслуговвае апошні эпізод. Я шчыра не разумею, чаму замест спакойнага жыцця з сям'ёй Элі выбрала сумнеўную ідэю з велічэзнай рызыкай. Складаны філасофскі выбар Джойла ў канцы першай часткі быў абгрунтаваны тым, што ён прайшоў, і я цалкам разумеў, чаму ён так зрабіў. У выпадку Элі я бы зразумеў, калі б кропка была пастаўлена на ферме разам з Дінай і дзіцём. Так, відавочна маюць месца глыбокія душэўныя траўмы, але іх стасункі павінны былі вырашыць гэта не на карась апошняга эпізоду. Такім чынам, пасля трывожнай драмы з выразнымі персанажамі, з глыбокімі гісторыямі і цікавым бэкграундам мы атрымліваем досыць пасрэдны сюжэт і такіх жа шэрых персанажаў. Для мяне ані Діна, ані Эбі не сталі настолькі ж блізкімі, як Джоэл альбо наіўная Элі з першай часткі, якая таксама прагнула знайсці сваё месца ў гэтым свеце. Тым не менш, назваць сіквел зусім ужо дрэнным нельга. Гэта ўсё яшчэ дарагі блокбастер з неверагоднай атмасферай і прыгодамі. На мой погляд, гэтая серыя ўсё адно вартая увагі аматару постапакаліпсісу і такіх відовішных дарагіх кіношных сюжэтаў. Што ж, вось такі выйшаў агляд на адну са знакавых серый гульняў Sony. Вялікі дзякуй усім за прагляд і падтрымку. Стаўце падабайкі, дзяліцеся відэа ды падпісвайцеся на канал, каб не прапусціць новыя. Спасылачкі для падтрымкі канала Кава, як заўсёды ў апісанні. Да пабачэння неўзабаве!